Сёння ў абласным цэнтры далі ўрачысты старт міжнароднаму турніру па спартыўнай акрабатыцы «Кіндер Сюрпрыз». Удзел у ім бяруць каля 300 спартсменаў з 6 краін – Беларусі, Расіі, Малдовы, Украіны, Кыргызстану, Туркменістану. У праграме спаборніцтваў скокі на акрабатычнай дарожцы, выступленні мужскіх, жаночых, а таксама змешаных пар, узрост удзельнікаў ад 6 да 16 год. На турніры выступае шмат пачынаючых спартсменаў, і такія спаборніцтвы стануць для іх асноўным стартам. Падрабязнасці глядзіце ў вячэрнім выпуску.